Перапісний участок номер 8 чыгуначнага района Гомеля. Удзел у перапісу тут прымаюць 19 студэнтаў Беларускага дзяржаўнага універсітэта транспарту і дзяржуніверсітэта імя Францыска Скарыны. Да гэтага дня наведвалі прадпрыемствы і арганізацыі, цяпер пачынаюць абыход кватэр і домаўладанняў. Апрача таго, некалькі чалавек будуць пастаянна дзяжурыць на участку. Шмат хто з грамадзян, асабліва сталага ўзросту, аддаюць перавагу менавіта такому перапісу. Дарэчы, прыняць удзел у агульнарэспубліканскай кампаніі можна на любым стацыянарным участку. Апрача таго, з 9 гадзін раніцы да 21 вечара у галоўным статыстычным упраўленні працуе тэлефон гарачай лініі 21 10 03. Па ім можна ўдакладніць любую інфармацыю. Што тычыцца ў цэлым Гомельскай вобласці, то згодна з апошнімі дадзенымі, удзел у перапісу прынялі амаль 49% насельніцтва рэгіёна. Около 233 тысяч приняли участие именно в интернет-переписи. В течение двух дней, в субботу и воскресенье, мы обрабатывали результаты. Помимо интернет-переписи, в течение этих двух недель наши переписчики входили в качестве мобильных групп по предприятиям, организациям и учреждениям области. Плюс работали все это время стационарные участки. Всего приняло участие в переписи в Гомельской области по состоянию на 9 утра 20 октября порядка 680 тысяч человек. Адначасова з перапісам на стацыянарных участках сённяшняга дня пачалося наведванне перапісчыкамі грамадзян па месцы жыхарства. Асноўныя цяжкасці звязаны з тым, што значная частка людзей знаходзіцца на працы. Шматдзетная маці Вольга Дроганава зараз у дэкрэтным водпуску. Малодшаму Андрэю яшчэ не споўнілася 3 гады. У нейкі момант ён таксама прыходзіць да маці. Здаецца, работа перапісчыкаў выклікае ў яго непадробны інтарэс. Каб паведаміць дадзеныя аб 5 членах сям'і, хапае недзе 15 хвілін. У першай палове дня перапісчыкі наведваюць яшчэ некалькі кватэр, але іх уладальнікаў на месцы застаюць не заўсёды. Гэта значыць, што яны прыйдуць сюды як мінімум яшчэ раз. Людзі настроены очень хорошо, доброжелательно по отношению к нам. То есть люди открывают двери. Если человека дома нету, мы оставляем бумажечки, которые говорится, что мы еще придем. Вот, и будем посещать вот в послеобеденное время, чтобы людям было удобно. То есть чтобы они были после работы. Олег Сенцеров, Евгения Кухаронак, Игорь Марышченко, Телерадио, компания «Гомель».